Аніякіх нотаў і партытураў, спантанная музыка, вольная імправізацыя. У сталічным культурніцкім цэнтры «Корпус» адбыўся канцэрт «Мінск Імправайзерс Оркестра». Аркестр імправізатараў – праект без асаблівых абмежаванняў. Граць можа кожны, хто папярэдне зарэгіструецца. На канцэрт у «Корпусе» з'ехалася аж 14 выканаўцаў. З Берасця, Менску, Горадні была нават удзельніца з Італіі. Музычны арганізатар Алексей Варсоба кіруе гукавой плынню ненавязліва і делікатна. Мэта дырыжора – стварыць жывы натуральны дыялог паміж інструментамі. Коммуникация в таком коллективе должна дойти до того, что музыканты сами понимают, как и что должно происходить. Это немножко выходящий за музыкальный проект, немного такой социальный. Мінск Імправайзерс Оркестра адыгралі 4 канцэрты. Кожны новы выступ канцэптуальна адрозніваецца ад папярэдняга. Былі дуэтныя імправізацыі, канцэрты ў фармаце трыа. Тэмай імправізацыі ў культурніцкім цэнтры «Корпус» стала малітва. Музычная малітва, не завучаная і паўтораная шматкроць, а спантанная ды імпульсіўная. Мне не цікава граць адно і тое ж кожны раз. Нейкія завучаныя парты паўтараць у розных сітуацыях там пад розны настрой. Я заўжды імкнуся камунікаваць з той прасторай, дзе я знаходжуся, канешне, з тымі музыкамі, з якімі я граю, ну і з Богом таксама. Аркестр імправізатараў паводле удзельнікаў гэта мадэль беларускага грамадства. Каб атрымалася музыка, людзі не мусяць увесь час саліраваць. Важна ўмець бачыць і чуць адно аднаго. Чарговы канцэрт запланаваны на 23 жніўня. Далучыцца да Мінск Імправайзерс Оркестра вельмі лёгка. Дастаткова ўсяго толькі запоўніць анкету на старонцы гурта ў Фэйсбуку. Андрус Такінданг, Белсат. Толькі не смейцеся. Арыгінальная назва твору Мікіты Смірнова, які быў напісаны зусім нядаўна, ў 2017. І амаль адразу паводле п'есы паўстаў спектакль. У віцебскай арт-прасторы «ВЗЭП» лірычную камедыю з элементамі драмы пра адвагу быць шчырым паставіла акторка тэатру імя Якуба Коласа Нина Обухова. Очень многие люди, когда приходится раскрыться, приходится как-то открыться, есть какой-то момент стеснения или как бы о них не подумали, не стали смеяться над ними. У аснове твора традыцыйны трохкутнік – мужчына і 2 кабеты. Усе з розным уяўленнем шчасця. Адсюль непаразуменні і канфлікты, хоць быццам бы сэрцы гавораць і іншае. Он ее провоцирует на какую-то искренность, но понимает, что перегнул палку и понимает, что задел какую-то больную тему. Важнай у пастаноўцы падаецца і тэма дзяцінства як метафары шчырасці. Перад тым, як адказаць на пытанне, кім вы хацелі стаць у дзяцінстве, усе героі кажуць спачатку «вы толькі не смейцеся» і толькі тады пачынаюць адкрывацца. Адметнасць пастаноўкі яшчэ і ў тым, што дзея адбываецца ў кавярні, таму гледачы аўтаматычна робяцца і удзельнікамі, і не застаюцца абыякавымі. Я лічу, што усе людзі маюць права і усе жывуць, і хай жывуць, як жывуць. Назва спектаклю з жыцця акварыумных рыб на думку творцаў паказвае адасобленасць і замкнёнасць жыцця кожнага з нас, з якога даволі цяжка выбрацца, нават калі ўжо вельмі гэтага хочаш. Градзенцы Тацяна і Павла Салаўёвы з Ігорам Адасікам і менская паэтка Тацяна Шэйна прадставілі жыхарам і гасцям горадні музычна-паэтычны праект «Хома Хоміні» – «Чалавек чалавеку». Гэта канцэрт-спектакль працягласцю ў гадзіну, у якім нон-стоп гучаць вершы і музыка аўтарства ўдзельнікаў праекту, звязаныя тэматычна і канцэптуальна. Праект засяроджваецца на важных рэчах нашага жыцця, якія мы не заўважаем за побытавай штодзённай мітуснёй. Пражываеш нейкую сітуацыю, сваю ці нейкую чужую сітуацыю, начинаеш аб ёй разважаць і ў нейкі момант разумееш, што ты разважаеш ужо ў слупок. Філасофскія разважанні пра фальшывыя каштоўнасці, цёплыя ўзгадкі пра дзяцінства, калі жыццё было шчырым і адкрытым, наскрозь прапітаныя параўнаннямі, паралелямі і аздобленыя эпітэтамі. Часам вершы і спевы станавіліся настолькі паглыбленымі, што некаторых слухачоў нават гэта пужала, а музычнае аздабленне ў шаманскім стылі надавала выступу большай таямнічасці. А чаму не? Таму што як
Здаецца, у нас ёсць тэматыка такая нейкая адзіная, нейкае адзінства ёсць у пачуцці свету. На беларускай музычнай сцэне падобны праект з'явіўся ўпершыню. Часткова праграма гучыць па-расейску, часткова ж па-беларуску. А наступныя паказы «Хома Хоміні» адбудуцца 10 і 12 жніўня ў Кіеве, а 13 жніўня ў Львове. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.